Сёння 8 верасня, дзень вайсковай славы Беларусі. Дзень, калі 511 год назад, у 1514 годзе пад Воршай, аб'яднаныя войскі Вялікага княства Літоўскага каралевства польскага і іх харуснікаў нанеслі паразу вялікаму войску царства маскоўскага. У адной з самых вялікіх бітваў у гісторыі Еўропы продкі беларусаў, літоўцаў, палякаў і украінцаў разам разбілі агрэсараў з маскоўскага княства. Дзякуючы той перамозе вялікае княства выстаяла. 16 стагоддзе стане яго залатым векам. А дзень 8 верасня адзначаюць як дзень беларускай вайсковай славы. Камандаваў тады нашымі войскамі князь Канстантин Астрожскі, адзін з самых вялікіх палкаводцаў у нашай гісторыі. Сёння традыцыі беларускай славы працягваюць добраахвотнікі-каліноўцы. Яны ваююць з такой жа навалай з усходу за свабоду і незалежнасць нашых краін, за права жыць на сваёй зямлі так, як мы самі хочам.